доброго дня, каже вам наші добрі глядачі доброго каналу і моєго блогу «Погляд з холма». Сьогодні ми протягуємо з вами тему, яку почали з вами у минулому тиждень тому. Знов Афганістан, його події, апошнього піввіка кров, яка, на жаль, дагэтуль льецца у гэтай країні. Як яна, калі яна почалася і чим яна скончыцца, другая частка нашай размовы з Евгенам Красуліным. Евген, знову вітаємо, працягваем нашу размову про Афганістан. У нашым першым выпуску мы з вами абмяркоўвалі, калі гэта пачалося, як развівалася. Зараз другая частка, вельмі грунтоўная. Не стало Савецкага Саюза ні ў Афганістане, ні наогул. Прыйшлі тыя, хто, ну, лічыў, што ён перамог. Гэта Масуд, гэта Рабані, гэта Хікматіяр. Дустум. Міра, Дустум, ну Дустум, ён так. Дарэчы, тут таксама ёсць яшчэ нацыянальнае пытанне, вельмі цікавае. Ён заўжды з пераможцамі быў, Дустум. Ну, добра, так. Ён генерала атрымаў ўжо пасля вываду савецкіх войскаў, наколькі я ведаю. Чаму і міра не адбылося? Адбыўся Талібан. Наогул, ну, зразумела, там нейкія пачатковыя веды пра тое, што такое Талібан. Ведаюць не ўсе, так многія, а канспектна. Як ён з'явіўся і ці змог ён прынесці мір? Ці вось з 96-го года, калі яны захапілі ўладу ў Кабулі, до 2001-го, калі пачалася аперацыя супраць іх пасля падзей, разумелых, 11 верасня ў Нью-Йорку, ці быў мір у Афганістане і адкуль Талібан узяўся? Ну, давайте пачнем з народзіну Талібану. Я думаю, ну шмат хто ўжо ведае, што таліб – гэта студэнт, навучэнец. Власна кажучы, гэта і былі першыя талібы. Заснавальнікам гэтага руху быў такі Мала Амар. Быў адносна маладым чалавекам, калі пачалася агрэсія Савецкага Саюзу ў 60-го году. Ён удзельнічаў у руху муджахедаў супраць савецкай агрэсіі. І пасля яе завершэння ў 90-х годах ён, власна кажучы, ну, прагнуў чаго? Ён прагнуў міру для сваёй краіны. А замест гэтага пачынаецца грамадзянская вайна паміж Масудам, паміж Хікматіяром. І для Амара гэта было, канечне, вельмі балюча назіраць. Плюс яго не здавальнялі некаторыя моманты, яны бы і нас не задаволілі, адразу кажу, якія ён назіраў сярод тых жа маджахедаў і сярод прыхільнікаў Масуда і Хікматіяра. Напрыклад? Напрыклад, такая з'ява, як Бача Базі. Ну, у перакладзе гэта гульня з хлопчыкамі. Традыцыя старая, афганская. Дзе адносна маленькія хлопчыкі, падлеткі выкарыстоўваліся для сексуальных здавальненняў. Ну а чаму гэта не маглі Масуд з Хікматіярам прысвечыць? У іх не хапала рэсурсаў, бо калі гэта, скажам так, паспрабаваць спыніць, Масуд, дарэчы, спрабаваў гэта спыніць, толькі вось праблема. Гэта настолькі засела ў афганцаў, калі афганец вось робіцца чалавекам з уладай, будзь ён палявым камандзірам, будзь ён шэфам паліцыі, там ці супрацоўнікам спецслужбаў, у яго з'яўляецца магчымасць. Ну, зразумела. І ён гэта рэалізуе. Зноўку гэта вось выцякае з такіх жорсткіх абмежаванняў абшчэння паміж мужчынамі і жанчынамі у традыцыйным Афганістане. Нават з'явілася такое ўяўленне сярод афганцаў, што жанчыны гэта для народжання дзяцей, а хлопчыкі гэта для здавальнення. Ну і, канешне, гэта ну, традыцыя, ну, там для тых жа хлопчыкаў гэта было адвратным. Власна кажучы, і для насельніцтва гэта непрымальна. Як у Хікматіяра, у Масуда, у Рабані былі сродкі ўсё, улада? Чаму у Мулы Амара атрымалася, а не атрымалася ў іх? У першую чаргу, таму што Амар выступаў з такіх пазіцыяў, якія сустракалі водгуку больш не афганцаў. Калі Масуд, Хікматіяр, Рабані, Дустум, яны ваявалі за сваю ўладу з пункту гледжання афганцаў, і афганцы ад гэтага гінулі, ну зноўку вось абстрэлы Кабулу і дзясяткі тысяч ахвяраў. А Амар кажа, не, я спыню гэтую вайну. Я спыню ўсё гэтае безабразе. І першыя талібы,
гэта 30 вось гэтых студэнтаў-навучэнцаў з 16 вінтоўкамі. Гэта ў 94-м, як мне падаецца, годзе. Вось гэта, з гэтага ўсё пачалося. І праз лічаныя месяцы гэта ўжо шматтысячны рух. І Амар, ён вербуе сваіх прыхільнікаў сярод, у першую чаргу, навучэнцаў медрэсэ, у тым ліку, якія на тэрыторыі Пакістану размяшчаюцца, і тут роля Пакістану з'яўляецца. Пакістан заўважыў Амара. Ён заўжды там у рэгіёне быў, і свае інтарэсы ён. Так, безумоўна. І цяпер мы бачым, што Пакістан, ён там у цэнтры падзеяў знаходзіцца. І якраз пры дапамозе, пры падтрымцы з боку Пакістану, Амар і ягоны рух пачынаюць развівацца. Вось, памятаю яшчэ публікацыі ў той жа маскоўскай прэсе сярэдзіны 90-х, дзе першыя спробы прааналізаваць, што такое талібан, нават апісаць яго, і вось там са здзіўленнем журналісты піша, што талібы – гэта студэнты, ну студэнты, якія ўмеюць лятаць на знішчальніках і бомбардыроўшчыках. Вось. І ў цэлым, дарэчы, тады была даволі станоўчая такая вось падача, што такое талібан. І калі талібан захоплівае Кабул і усталёўвае сваю ўладу, дарэчы, ён таксама ж ён не кантраляваў ніколі ўсю тэрыторыю Афганістана. Паўночны альянс, Масуд. Паўночны альянс, калі вось Хікмэтіяр, Дауд, Масуд, яны зразумелі, што не яны цяпер галоўныя, яны хацелі палавіць там рыбку ў мутнай вадзе. Высветлілася, што яны і ёсць гэтая рыбка. Вось, і яны аб'ядналіся, яны наплівалі там на свае гэтыя спрэчкі, аб'ядналіся. І вось тут, калі талібы захапілі уладу, калі яны прыйшлі да ўлады, вось яны казалі, мы прынесем мір. Добра, яны умоўна яго прынеслі. А далей? А далей пачынаецца самае складанае. Кітайцы яшчэ заўважылі ў старажытнасці, можна заваяваць імперыю, сідзячы на кані, кіраваць імперыю, сідзячы на кані, немагчыма. Вось талібам таксама, яны там кавалерыйскім наскокам на сваіх знішчальніках, бомбардыроўшчыках захапілі, а цяпер праблема, як гэтым усім кіраваць і гэта арганізоўваць. І зноўку, хоць яны і студэнты, талібы, но, як ўжо даўно заўважана, яны недавучаныя студэнты. І гэта самая вялікая праблема, калі не хапае культурнага бэкграўнду, зноўку там акадэмічнага бэкграўнду, інфармацыі, уяўленняў пра працэсы цяперашняга свету. Вось талібы, у іх былі свае ўяўленні пра тое, што такое іслам. У іх былі свае законы шарыята, ну, зразумела. Рубіць варам, пабіваць камнямі за... А дзе можна прачытаць пра пабіццё камнямі ў Каране? Не ведаю я. О, там не напісана пра гэта. А дзе напісана? А вось. Дзе напісана? Гэта правазнаўства, так? У нас таксама, у каго не запытаеш, што зрабіць, калі жонка здрадзіла? Пабіць камнямі. Не, ў Каране напісана, Аллах літасцівы міласэрны. Як ён даруе, так і вы даруйце. Асабліва, калі вы кахаеце яе. А адкуль взялося? Пабіццё камянямі. Ось гэта праблема фармавання фікху, права ісламскага, часткі шарыяту. Шарыят, уласна кажучы, гэта не права, гэта агульныя правілы паводзінаў мусульманаў у гэтым свеце. Ад народзінаў і да смерці, і нават пасля смерці. Што халяль, што харам. Но тым лёгка разбірацца так, што халяль, што харам. Таксама такое непростае мастацтва. І зноўку у фікху, вось у гэтага права, ёсць розныя крыніцы, бо адкуль мусульманам браць свае веды, што можна, што нельга. І тут ёсць крыніца, канешне, Каран, ёсць крыніца сунна прарока, то бок досвід жыцця прарока, гэта ягоныя выказванні, меркаванні, ацэнкі, у тым ліку маўклівыя ацэнкі. Вось як ён рэагаваў моўчкі на тое ці іншае дзеянне. І зноўку хадісы, ну шмат хто лічыць, што сунна і хадісы гэта адно і тое, што сунна складаецца з хадісаў, насамрэч крышачку там ёсць розніца такая. Вось акадэмічная зноўку, што хадісы гэта апісанне, вось такія кароткія анекдоты з жыцця прарока. Сунна гэта больш, скажам, ну уяўленні, якія ўзнікаюць на падмурку гэтых хадісаў. Хадісы, яны пачалі запісвацца праз год 200 пасля смерці прарока. Ну, уявіце, вось 200 год яны перадаваліся вусна. А потым пачалі фіксавацца. Колькі варыяцый пры пераказе, менавіта так. Некаторыя там падзабыліся, сказіліся, таму ў хадісах вельмі істотны вось гэты ланцуг, па якім перадаваўся хадіс.
там запісана ўсё, і ёсць хадзісы моцныя, ёсць хадзісы слабыя. Дык вось, акрамя гэтага ўсяго, ёсць яшчэ, напрыклад, іджма. Гэта кансэнсус мусульманаў ці спецыялістаў у праве. Карацей кажучы, ёсць набор ўсіх гэтых крыніц, і ёсць школы фікху, якія і, уласна кажучы, фармуюць вось гэтае права. І для розных школаў ёсць розныя наборы крыніц, розныя трактоўкі, плюс няма адзінай сістэмы, ось як, напрыклад, у хрысціянстве, так, у каталіцызме. Ёсць папа рымскі, ягонае слова непагрышыма, калі экс-катэдра, у ісламе такога няма. Таму, напрыклад, можна сустрэць у нашы дні такія кейсы, ось не так даўно, некалькі год таму ў Саудаўскай Арабіі ўзнікла праблема сумеснага навучання хлопцаў і дзяўчат. Адзін з спецыялістаў у фікху сцвярджае, што гэта смяротны грэх, і за гэта смяротнае пакаранне. Іншы кажа, ну, чакайце, калі Мухамед мір яму чытаў свае казанні, ён не казаў, што давайце жанчыны направа, мужчыны налева. Усе сядзелі побач. То бок тое, што вы тут распавядаеце, што нельга разам сядзець у аўдыторыі мужчынам і жанчынам, гэта проста новаўвядзенне і грэх. Але мы з вами ў правазнаўства адышлі крыху ад нашай магістральнай. Так, так. Гаворкі. Кіраваць яны, ну, як? Мір, можна сказаць, быў усё ж такі тыя 5 год, які да таго, каб прыйшоў. Ну, вельмі адносны. Адносны. Ну, нейкі па-першае ўсё роўна паўночны альянс. Толькі была лінія фронта адна, яна была зразумела. Гэта па-другое. Гэта было ўпершыню менавіта там то ў розных частках Афганістана. Да, вось гэтага разумення ісламу. Як вы самі адзначылі, адсячэнне рукі варам, пабіванне камянямі. От там гэта было. Бо ёсць яшчэ адна крыніца фікху, гэта традыцыя. Вось талібы лічылі, што гэта добрая, такая слаўная традыцыя мусульманаў пабіваць камянямі. Хоць зноўку, вось у асноўных крыніцах пра гэта нічога не сказана. Ну і вось гэта першае, а другое, талібы, яны далі прытулак на сваёй тэрыторыі вельмі непрыемным арганізацыям, у першую чаргу Аль-Каідзе. Гэта была іх памылка? Безумоўна, бо у талібаў мэта была усталяваць, ну вось гэта, як яны тады клікалі, не сусветны якраз, лакальны эмірат. Эмірат, уласна кажучы, гэта вось аднародзінаў ісламскай цывілізацыі, ісламскай дзяржавы, інстытут, які азначае намесніцтва. То бок гэта нейкі рэгіёнчык. Навошта ім была Аль-Каіда для гэтага? Аль-Каіда гэта браты па веры і вельмі блізкія па сваёй радыкальнасці. У паўночным альянсе таксама браты па веры, там таксама мусульмане былі. Ну, як вы ведаеце, самая складаная, цяжкая і жорсткая барацьба ўнутры відавая. Вось Масуд, і можа потым мы яшчэ да гэтага дойдзем, Масуд быў чалавекам вельмі ліберальных поглядаў. У ісламе такіх вельмі шмат, і я паказаў большасць. Но ёсць вось такія радыкалы, джыхадысты, іх долі адсотку ад усёй колькасці мусульманаў, зараз там 1 800 000 000 падаецца ў свеце мусульманаў. Вось, і адсотак джыхадыстых, якіх мы ўвесь час чуем па навінах, проста, ну, мінімальны. Но паколькі мы чуем менавіта іх, нам не цікава, як там мільёны, сотні мільёнаў мусульманаў ходзяць на працу, моляцца, выхоўваюць дзяцей. Нам цікава, як вось гэтыя шахіды са сваімі паясамі ідуць і падрываюць мірных грамадзянаў. І таму ў нас уяўленне, што іслам гэта вось яно, вось гэтыя шахіды. А гэта, ну, каласальна маленькая доля адсотку ад усіх мусульманаў. Вось, і якраз талібы, яны такія, і яны вось, ну, падобнае да падобнага цягнецца. І яны далі Аль-Каідзе прытулак, там больш што ўсё ж такі Бен Ладен чалавек багаты, у яго ёсць рэсурсік. Быў. 10 год там быў. Аль-Каіда ставіла і ставіць перад сабой больш глабальнае пытанне. Там сусвет. Гэта барацьба з усімі дзяржавамі, якіх Аль-Каіда лічыць ворагамі ісламу, у тым ліку са Злучанымі Штатамі Амерыкі. І вось даўшы прытулак, прычым зноўку, мала Амар па ўспамінах, ён не быў у вялікім шчасці, што вось з'явіўся Бен Ладен. Но ёсць законы гасцёўнасці.
Бен Ладен прыехаў як госць. І Мала Амар, ён не мог яго выдаць, ось, як патрабавалі амерыканцы, што выдайце нам Бен Ладена. А я вось не памятаю, ён-то прыехаў іх да падзей 11 верасня. Да падзей, так. Прычым там ж смерць Масуда, яна была 9 верасня, да, за два дні да атакаў. Угу. І, власна кажучы, мала ў каго ёсць сумненне, што Бен Ладен асабіста аддаў загад па забойству Масуда. Ось, і вось гэта тое, што ён, Амар, ну і адпаведна Талібан, даў прытулак вось такім людзям, ну гэта і прывяло да аперацыі 2001 году і пачатку вайны супраць тэрарызму на тэрыторыі Афганістану. 20 год ваявалі, і зноў Талібан ва ўладзе. Амерыка, зноў такі ў параўнанні з Савецкім Саюзам, выйграла, прайграла ці што? Но ці дасягнула яна таго і мэты? Зноўку вяртаемся, якія мэты былі. Адна справа, калі б, напрыклад, у амерыканцаў была мэта, ну, скажам так, пабудаваць Афганістан па захершахаўскай мадэлі. Свецкая дзяржава з дэмакратычнымі інстытутамі, канстытуцыяй, парламентам, перыядычнымі выбарамі, свабоднымі, справядлівымі. Гэта адна справа. Такога яны, канешне, не дамагліся. Но калі мы паглядзім, што яны пачалі будаваць рэальна, яны ж не гэта пачалі будаваць. Яны звярнуліся да тых жа персанажаў, якія ўжо ну, пагрузілі Афганістан у кроў у свой час. Да палявых камандзіраў, да той ж, таго ж паўночнага альянсу, у якім яны, зразумела, бачылі свайго натуральнага саюзніка. І дзеля таго, каб гэты саюзнік быў за іх, яны прыбеглі да тых інструментаў, якія, ну, скажам, выцякаюць вось з гэтага самага арыенталізму. Усход справа тонкая, так, там трэба бакшыш даць, там трэба, каб аўтарытэтны чалавек карыстаўся свабодай адноснай у параўнанні з астатнімі грамадзянамі. У іх жа няма традыцыі дэмакратыі, таму выбары, ну, зараз мы гэтыя выбары ў такі фарс пераўтворым, што нам усе пазайздросцяць. Хто не любіць свабодных, справядлівых выбараў. Два тэрміны крызае да гэта аб гэта? Выбары 14 году, гэта ну, была такая карыкатура на дэмакратыю. І, уласна кажучы, усе афганцы гэта пабачылі. І плюс вось гэтая каласальная карупцыя, якую амерыканцы прынялі за культуру, частку культуры афганскага грамадства, а насамрэч гэта, ну, як паўсюль гэта загана, гэта злачынства. Но у выніку амерыканцы пабудавалі вось гэты ўсход справу тонкую, як яны сабе з карупцыяй, тымі ж палявымі камандзірамі, толькі не з талібанаў, а, скажам, з таго ж паўночнага альянсу. Угу. Ось, і супер. А ў гэтай сітуацыі перавага ў талібана. Як і ў 90-х годах афганцы смяротна стаміліся ад смерці ад вайны, і тут талібан зноў, о, мы тыя людзі, якія вам дадуць мір. І гэта прывяло да таго, што вось да таго, што не маглі прадказаць ніхто, я ў тым ліку, што Кабул падзе настолькі хутка ў жніўні 21 году. Усе казалі, што там многа справа пары месяцаў, хаця б тыдню. Ну, ці тры гады, як было. А тут бабах. І як высветлілася, амерыканцы далі грошы, зброю, абмундзіраванне, амуніцыю, тэхніку, не далі матываў. За што воюваць? Бо сітуацыя засталася, як і на пачатку 90-х. Краіна ў раздраі, і можа толькі з'явіцца сіла, якая гвалтам зноўку аб'яднае краіну. А наколькі яна здолее кіраваць далей, гэта вялікая праблема. Калі не здолее, вось тады гэта будзе цяжка і для Афганістану, і для рэгіёну, і для ўсяго свету. Талібы, ўсё ж такі, яны ў межах Афганістана сабе толькі бачаць, ці ёсць рызыка зараз для Узбекістана, для Таджыкістану, ну, для Пакістана наўрад ці, а вось для, скажам так, постсавецкіх краінаў прыход талібаў да ўлады? Ой, якое цудоўнае пытанне, яго трэба было абавязкова задаць. Бо талібы, зноўку, гэта эмірат, гэта рэгіянальная з'ява. І, власна кажучы, праз гэта, ну, яны і без гэтага ўжо хацяць так, яны памятаюць урок 2001 году, яны хацяць выглядаць белымі і пухнатымі,
Зеркайда ён зараз не збіраецца. А як браты по веры, як же куды дзелася ў нас? А браты по веры. Бываюць розныя браты. Вось, а зноўку, калі паглядзець вось на тую Жалькаеду, да і на талібаў. Для іх вось іх радыкальныя погляды гэта і ёсць сапраўдны іслам. А ўсё астатняе гэта адыход ад веры. Паведна, для іх шмат хто з мусульманаў неверны. Большасць нават мусульманаў неверны. Вось тыя самыя людзі, якія проста ходзяць на працу, выхоўваюць дзяцей і гэтак далей. Вось. І такім чынам талібан цяпер ну проста клянецца мамай, што ён нікуды не палезе. І не будзе той тэрыторыі, якая дасць прытулак міжнародным тэрарыстам. Бо не дай Бог даць падставу зноў краінам НАТО, но талібы ведаюць, што ўсё ж такі паветраным налётам і дронам яны пакуль протистаяць не могуць. І таму я думаю, што нават не гледзячы на тое, што сын Ахмад-шаха Масуда, які вось абвесціў, што ён будзе цэнтрам супраціву, но судзячы па ўсім, хоць там сітуацыя не зусім зразумелая, не да канца зразумелая, но падобна ўсё ж такі паншэр зачышчаны і яны... Ён далёка не бацька. Ну так, хаця ў яго ёсць безумоўна і станоўчыя рысы, і моцныя бакі, но мабілізацыйны момант у яго не такі, як у бацькі. Ось, хутчэй за ўсё ён на тэрыторыі Таджыкістану. Але наўрад ці талібан палезе ў Таджыкістан, наўрад ці ў Узбекістан палезе. Бо не да таго, ён бы зараз вось крышачку затрымацца, пусціць крані. А пасля? Пасля там паглядзім. Але тут ёсць іншы вельмі істотны і небяспечны момант. Талібан гэта не толькі непасрэдная пагроза, гэта яшчэ і прыклад. Прыклад для шмат каго і мы можам здзівіцца, нечакана для каго яны могуць зрабіцца прыкладам. Ну, па-першае, ёсць Тахрыке Талібан Пакістан. То бок гэта талібан у Пакістане. Нягледзячы на тое, што Пакістан абвінавачваюць у тым, што ён падтрымлівае талібан, фінансуе яго, забяспечвае там усім неабходным у тым ліку і дыпламатычнай падтрымкай, ёсць мусульмане, якія далучаюць сябе да талібану, якія незадаволены свецкім урадам у Пакістане і лічыць, што там трэба зрабіць нешта кшталту па прыкладзе афганскага талібану. А так і да Турцыі можа дайсці? Гэта ўжо безумоўна, і на гэтым тыдні, ну, па меншай меры, шасцёра паліцыянтаў, вайскоўцаў пакістанскіх загінула, два цывільных чалавека былі паранены падчас атака вось гэтых ісламісцкіх радыкалаў. То бок прыклад, страшная справа. І вось зноўку, глядзіце, хто талібан падтрымлівае: Пакістан, Кітай. У Кітая таксама праблемы. Сіньцзян-уйгурскі аўтаномны раён, уйгурская праблема, ісламскі сепаратызм, ісламскі экстрэмізм таксама. А гэта тыя людзі, якія маюць стасункі з талібанам і з іншымі радыкальнымі групоўкамі, з людзьмі радыкальных поглядаў. І зноўку прыклад талібана можа тут адыграць сваю ролю як каталізатар для запуску нейкіх, ну, не вельмі прыемных падзеяў. Дык я ж казаў, мы можам здзівіцца, калі пабачым, на каго гэта ўплывае. Белыя радыкальныя людзі ў Злучаных Штатах Амерыкі, прыхільнікі крайне правых поглядаў, яны ж у далёніцы дагэтуль пляскаюць прыходу талібана да ўлады ў Афганістане. Яны кажуць, во, вось, гэта ж цудоўныя людзі, яны выступаюць за мараль. Яны паказваюць гэтаму маральным палітыканам, хто гаспадар у краіне, і мы мусім браць з іх прыклад. Такім чынам, талібан у першую чаргу, вось на дадзены момант, ягоная небяспека, гэта тое, што гэта вельмі непрыемны прыклад вырашэння праблемаў. Праблема-то яшчэ не вырашана, но ілюзія ёсць. Што вось мы прыйшлі да ўлады, мы будзем прымаць рашэнне, што нам гэта дазволіла зрабіць? Зброя і гвалт. Вы мне засмутілі. Я меркаваў, што ў заканчэнні нашай размовы мы дадзім адказ, калі гэта ў Афганістане скончыцца. А з вашых слоў выходзіць, што трэба глядзець, каб гэта ў свеце не пачалося наогул. Так? Ну, жыццё ўвогуле такая рэч складаная. Ведаеце, няма ніводнага пытання, на які мы б атрымалі адказ. Любы адказ – гэта фармулёўка новага пытання. Вось, ну, а гэта і цікава. Вось мы зараз мусім глядзець, можам глядзець на Афганістан і вучыцца, як рабіць, як не рабіць. Но, праўда, так, гэта можа і нас патрэсці у выніку. Ну,
Таксама непрадказальнасць будучыні і прыгоды, гэта на розныя часткі арганізму. Гэта тое, што і трымае нас у гэтым свеце збольшага. Ну добра, вернемся да вузкага пытання. А ці можна спадзявацца, што зараз з прыходам Талібана, ну як мінімум у Афганістане, як мінімум там на некалькі год наступіць мір, а не воднага стрэлу, ну масавага, я мяркую, там зразумела, што всякія. Ось пытанне ў маштабах. Тое, што цалкам міру не наступіць, гэта адназначна. Бо ёсць па меншай меры ісламская дзяржава Афганістану, якая выступае зацятым праціўнікам Талібану. І вось тыя тэрарыстычныя атакі, якія адбываюцца зараз у Афганістане, гэта ў асноўным ісламская дзяржава арганізуе. Ёсць іншыя групоўкі, ёсць той самы паўночны альянс, ну, па старой традыцыі гэта. І што, мы зноў вярнуліся, ну, як мінімум да пачатку 90-х? Значыць, у дадзены момант сітуацыя выглядае менавіта так. Праўда, без моцных палявых камандзіраў. Но ёсць такія, ну, патэнцыяльныя рухі, якія могуць кінуць выклік Талібану, але вось што ўсё ж такі атрымалася? Можа, не толькі ў амерыканцаў, хутчэй не ў амерыканцаў, а ў 20 і нават 40 гадах вайны. Гэта тое, што афганцы стаміліся ад гвалту, афганцы жадаюць жыць як нармалёвыя людзі. Афганцы, для афганцаў, канечне, вельмі прывабная сітуацыя 60-х гадоў эпохі Захіршаха. І вось якраз афганскае грамадства цяпер можа выступіць як самы такі галоўны апанент і праціўнік Талібану. І тут Талібану будзе складаней. Адна справа, калі ты ваюеш з праціўнікам, які также ўзброены, ну, можа, крыху горш матываваны. А тут ты ваюеш з людзьмі. Уласна кажучы, у ісламскай традыцыі гэта не надта добра. Вось нам падаецца, што іслам у палітыцы заўжды звязаны там з дэспатыяй, тыраніяй. Не. Ісламскія інтэлектуалы яшчэ ў сярэднія вікі выпрацавалі вось гэту, скажам так, дактрыну, што тыранія і іслам не спалучаюцца. І калі ўладу захоплівае тыран, вось яшчэ ў 14 стагоддзі адзін інтэлектуал зрабіў выснову, які, дарэчы, быў вялікім экспертам па хадзісах, абавязак грамадства скінуць гэтага тырана. Ну, канечне, зразумела, не заўжды ў грамадства ёсць рэсурсы, і таму ягоныя паслядоўнікі гэтага інтэлектуала, ну, так крыху згладзілі, што, маўляў, ну, можа, гэта не зусім абавязак, гэта не грэх, калі ты жывеш пры тыраніі, калі ў табе няма рэсурсаў скінуць. Ну, пры любой магчымасці ты мусіш змагацца з гэтым. Ось, і мяне ўразілі ў жніўні, ў пачатку верасня, відэаздымкі з вуліцаў Кабула, калі ішлі маршы жанчын, пратэстныя. І наколькі разгубленымі былі гэтыя талібы, вось, страшныя, там, у гэтых сваіх набоях, бронежилетах, з аўтаматамі. Супраць іх пруць жанчыны, а яны не ведаюць, што рабіць. Ну, не страляць жа ў іх. Дзесьці я гэта бачыў. Вось. Но, і зноўку, вось, глядзіце, афганцы якраз маглі намацаць, і, спадзяюся, намацалі, гэты галоўны сродак, інструмент, і як спыніць гвалт, і як спыніць кроў у краіне. Ну, не жанчыны, гэта рабіць мужскую справу. А я б тут не падзяляў на мужчынскую і жаночую. Гэта справа грамадства. Ну, вось на гэтай я лаўлю аптымістычны момант, што можа так яно і адбудзецца, не дадуць разгарнуцца Талібану самі афганцы, і дай Бог у гэтай краіне зноў будзе панаваць мір, як гэта было, ну, прынамсі, ў 60-е гады мінулага стагоддзя, паўвека ўжо прайшло, крыві досыць хопіць, і не трэба радыкалізму, няхай кожны верыць у сваіх багоў, які як жадае, як Бог жадае і моліцца. Ось, іх я мяркую, што гэта, што Бог адзіны для ўсіх, але кожны яго па-рознаму называюць, але я не тэолаг. Ну, кожнага свае шляхі да яго просто. Так. Ось, дзякую вам вялікі за увагу, дзякую за тое, што прыйшлі да нас, дзякую за вельмі прыемную размову і вельмі кампетэнтныя каментары да таго, што праходзіць. Дзякую вам за увагу, нашы паважаныя гледачы добрага канала. Спадзяюся, вы не засумавалі падчас нашых гэтых некалькіх часткаў размовы пра Афганістан. Да новых сустрэчаў і новых поглядаў з халма.